Добрый вечер. Меня зовут Степан Захаркевич. Я працую в ЕГУ, з'являюсь этнолагам. И сегодня мы протягиваем цикл лекций. У нас новый цикл з 3 лекцый. Сегодня мы поразмаўляем про то, як беларусы, Беларусі, беларускасць проявляется праз фотоаб'ектыў. Будзе там яшчэ анонс, у нас всіх запрашаю про культуру ежы. Фактычна тэма будзе гучаць прыкладна так: скажи мне, што ты ясі, я скажу, які ты беларус. Штосьці такого кшталту. Я паразважаю аб тым, як звязана традыцыя ужывання ежы з нашай культурай, з тым, як мяняецца грамадства, нават з нацыяналізмам. І апошняя лекцыя, магчыма, напрыканцы красавіка, будзе прысвечана таму, як у папулярнай культуры праз кіно мы можам убачыць, якія змены адбываліся ў беларускім грамадстве другой палавіны 20-го стагоддзя, можа быць, шырэй. Ну а сёння мы паразмаўляем про то, якія вобразы беларусаў фіксаваліся фатографамі, навукоўцамі вось на рубежы, ну, хутчэй там апошняя, другая палова 19-го, першая траціна 20-го, бо частка фатографы жылі даволі працяглы час, і так удакладніць канкрэтны перыяд даволі складана. Калі казаць увогуле пра гэтую тэму, то толькі апошнім часам беларускія даследчыкі звярнуліся да гэтай тэмы, але яна такая даволі актыўна вывучаецца. Акрамя таго, што надрукавана вялікая колькасць альбомаў розных, і не толькі ў Беларусі, прысвечаныя Беларусі, то і выйшла цэлы шэраг даследаванняў. Вось з апошніх раю ўсім Сергея Грунтова і яго даследаванне, прысвечанае фатаграфіі культуры памяці беларусаў, забытая экспедыцыя 23-го года этнаграфічная, пра якую мы будзем яшчэ казаць. Ну і гэты альбом, які ўжо стаў рэдкасцю, але ён ёсць у электронкі, можна, ён там проста цягне неверагодны аб'ём, але альбом з цудоўным артыкулам уступным спадарыні Лабачевскай, якая этнаграфіні і фалькларысткі, якая з'яўляецца аднім з такіх важных даследчыкаў этнаграфічнага фота ў Беларусі. Пачнем мы з фотамастакоў. Умоўна я вылучаю такія две групы. Гэта фотамастакі, то бок як бы адмыслоўцы фотасправы, якія былі хутчэй мастакамі, чым навукоўцамі, але пры гэтым якія жылі ці займаліся беларусамі і Беларусю. А другая частка гэта ўжо такія навукоўцы, якія выкарыстоўвалі фотасправу для дасягнення сваіх там прафесійных, навуковых ці іншых мэтаў. Там яны розныя, мы пра іх, пра ўсе паразмаўляем. Пачнем мы з такой пераклічкі энцыклапедычнай такіх галоўных фатографаў, каб зразумець, хто гэта і як, а потым ужо паразмаўляем канкрэтна. Ну і умоўна першым фатографам такім беларускім можна назваць Антона Прушынскага, хаця хутчэй за ўсё і бацька яго таксама працаваў і меў фотастудыю. І вось першы, вядомы фотаздымак — гэта маці Антона Прушынскага, Роза. І вось як выглядаў гэты фотаздымак. Фактычна з гэтага можна там пачынаць нейкі адлік, аднак гэтая кропка, яна даволі такая хісткая, таму што могуць быць знойдзены яшчэ больш раннія фотаздымкі, гэта мы можам гэтую гісторыю змяніць. Граф Бенедикт Тышкевич, які быў высокапрафесійным фотографам, які меў адмысловую адукацыю і які меў неверагодную колькасць нагародаў. Некалькі гадоў назад нават прадавалася на аукцыёне серыя яго фотаздымкаў, пра якія мала хто ведаў, з Афрыкі, дзе ён плаваў на параходзе і здымаў афрыканцаў. То бок ён быў як бы такі цудоўны мастак. Сам сябе ён бачыў там па-рознаму, мы яшчэ да гэтага звернемся.
У яго была ўсадьба пад Мінскам, у яго была сядзіба пад Каўнасам, Чырвоны бераг, дзе фактычна ён там вырас. І зараз там музей, раю, калі хтосьці ездзіць у Каўнас, то можна пад'ехаць. Там як бы няма такога асабліва, што глядзець у сэнсе галерэі, але сама вось гэта сядзіба, атмасфера на высокім узгорку, гэта проста неперадаваема. І фотагалерэя і там яны былі вельмі падобныя, у якіх ён здымаў. Былі вялікія вокны, куды свет падаў, і можна было як бы гуляцца з гэтымі рэчамі. Ну і што цікава, што ён не саромеўся рабіць фотаздымкі з сваімі сялянамі. Гэта былі хутчэй пастановачныя, безумоўна, фотаздымкі, але вось такая як бы рустикальнасць пэўная была модная сярод арыстакратыі, і гэта стварала такія яшчэ і сацыяльныя межы, якія мы можам убачыць, пэўныя магчымасці ці жаданні гэтых фотографаў. Григорий Міранскі, мінскі фотограф, меў студыі, быў яшчэ членам пажарнага вольнага грамадства. Вось гэта пажарная частка, якая каля Нямігі, якая зараз музей, пажарны, там, дзе стаіць гэты помнічак, скульптурка такая. Ну і адзін з самых вядомых фотаздымкаў пра Першую сусветную вайну і Беларусь — гэта санітарны поезд у Мінску. Не поезд, як калона аўтамабіляў, якія лячылі. І вось гэта такая вельмі вядомая фотаздымак, калі гаворка ідзе пра Першую сусветную вайну і Беларусь, то гэта заўсёды. Гэта вуліца Губернатарская, частка фактычна сучаснага цэнтральнага праспекту Мінска. І ён якраз займаўся Мінскам і гарадскімі вобразамі. Нягледзячы на тое, што існуе такі выразны стэрэатып, закладзены, што большасць беларускіх фотографаў якраз здымалі там сядзібы шляхецкія, вёскі, сялян, то вось мы бачым абсалютна урбаністычны такі стыль, і гэта такі вельмі яскравы прыклад таго, што беларускія фотографы ці фотографы, якія жылі на той час у Беларусі, яны займаліся рознымі тэматыкамі і працавалі ў розных накірунках. Легенда як бы літоўскай, польскай, і беларускага фотамастацтва. Палякі называюць яго стваральнікам польскага фотамастацтва, літоўцы літоўскага фотамастацтва, беларусы беларускага, зразумела. Не будзем спрачацца і палітызаваць гэтую тэму, гэта зараз не істотна, але тым не менш, нягледзячы на тое, што агульна гэта чалавек, які стварыў вобраз Вільню і Вільнюса, які працаваў у Вільнюсе, у Вільна яшчэ, як гарадскім фотографам, які здымаў помнікі, здымаў архітэктуру. І там літаральна, можа, 4, 5, 6 гадоў таму назад быў знойдзена новая, невядомая да гэтага серія яго фотаздымкаў пра тюрму, новую тюрму, якая там ввадзілася ў 20-е годы, і там з жыцця арестантаў, там самой тюрмы, і гэта былі невядомая серія фотаздымкаў. Але з іншага боку, Яна Булгака можна разглядаць і яшчэ як піўца Навагрудка і Несвежа. Фактычна вялікая колькасць фотаздымкаў звязана з Навагрудкай. Мы маем мястэчка, якое ў 20-х, з нулявых да 30-х, цэлы шэраг фотаздымкаў, якія дапамагаюць па-іншаму паглядзець. І мы маем не толькі фотаздымкі вялікіх гарадоў, але і мястэчак, і даволі шмат. І гэта вельмі, вельмі важна для нас усіх. Адзін з самых цудоўных, на маю думку, прыкладаў — гэта амерыканка, якая прыехала здымаць Беларусь, Луіза Арнер-Бойд, якую як толькі не называлі нават агенткай,
там, ну, калі не ЦРУ, то амерыканскіх спецслужбаў і так далей, якая была з багатай сям'і. Сям'я ўся там памерла з розных прычынаў, яна прадала ўсё там шахты, якія нейкія ў іх там былі, купіла сабе параход і паплыла на Северны полюс там Нансена шукаць, як бы, і пачала цікавіцца фатаграфіяй, а потым стала адным з самых вядомых такіх фатографаў прыгодніцкіх натуралістаў, якія некуды там ехалі і там рабілі фотаздымкі. А ў 1935 годзе яна прыехала ў Варшаву, якая стала цэнтрам сусветнай фатаграфіі. Быў сусветны з'езд фатографаў у Варшаве ў 1935 годзе, куды з'ехалі ўсе адусюль. І яна ўжо была зоркай, і яна спытала, ці можна мне паехаць куды-небудзь паглядзець на унікальныя, дзікія мясціны. Ну і, зразумела, яе павезлі на Палессе. І яна зрабіла цэлую серыю фотаздымкаў. Частка была надрукавана ў фотоальбоме, яго таксама можна спампаваць. Але колькасць іх значна большая, і фактычна мала таго, што гэта фотограф такіх партрэтаў пінскага рынку, якіх было вельмі шмат, і яны былі такія дакументальна жывыя, які паказвалі там такія цудоўныя рэчы, як бы ўжо не вельмі горача, а мужчыны, хутчэй за ўсё, у абутку, нават калі гэта там лапці, але жанчыны могуць быць і босымі. Вось я, калі заўсёды глядзеў на гэтыя фотаздымкі, я заўсёды думаў, ці не холадна ім, і як гэта праяўляецца. Вялікая колькасць фотаздымкаў з баранамі, з гусямі, з свінкамі, з цыбуляй, там, сенам, якія жывыя людзі розных узростаў, і фактычна цэлая серыя фотаздымкаў прысвечаная Пінску. Такая серія гімн Пінску, гімн пінскаму сусвету 1935 года. Вось знакаміты рачны гандаль, калі з усяго Палесся на лодках сплывалі да Пінска, і на беразе ў гэтых лодках усё прадавалі, жылі там, і неверагодная колькасць гэтых фотаздымкаў. Гэта, з аднаго боку, само па сабе цудоўная крыніца, а з іншага боку, гэта погляд амерыканскай фотамастачкі, для якой гэта абсалютна чужы сусвет. Чужое жыццё, якое яна ўбачыла не так, як яго могуць убачыць уласна там людзі, якія адсюль родам. І гэта вельмі цікава, таму што гэта погляд такога іншага чалавека, які бачыць гэта па-іншаму. Ну і тут можна разглядаць такія розныя каланіяльныя, посткаланіяльныя сюжэты, таму што сам факт, што калі ў чалавека запыталіся, то бок ён запытаўся, да, завязіце мяне ў нейкі дзікі край, яго павезлі ў Палессе, у Пінск, які быў як бы афіцыйна сталіцай ваяводства. Ну, то бок там ўсё было перанесена ў Брэст там з пэўных прычынаў, але фармальна Пінск быў цэнтрам ваяводства, але Палессе гэта дзікі край. Такая серія фотаздымкаў пра вось гэтыя такіх дзіўных людзей з пункту позірка вось амерыканкі, багатай, якая пабачыла ў гэтым жыцці шмат чаго. Была там у Грэнландіі, была там неверагодна дзе, а тут раз яна рабіла вось гэтыя фотаздымкі. І гэта вельмі каштоўна. І, на маю думку, гэта яшчэ чакае пераасэнсавання свайго, уласна, што яна зрабіла, што мы можам з гэтага выцягнуць і зразумець. Вось як вось гэтая жанчына, якая была першы раз на Беларусі і убачыла зусім іншы для яе свет,
А мы зараз просто бачым тое самае пінскае палесе, якое як бы для нас нічым дзіўным не было. Але насамрэч, калі пачаць гэта аналізаваць, то можна ўбачыць зусім іншае. І вось гэта вельмі каштоўна. З іншага боку, Зофія Хамянтоўская, якую часцяком у Беларусі называюць наша Луіза Арнер-Бойд, таму што яна хоць і жыла ў Варшаве, але яе бацькі мелі у пінскім сучасным раёне, у вёсцы Парахонск, мелі сядзібу, куды взімку і летам прыязджалі адпачыць, паляваць, ездзіць на рыбалку, і гэта ўжо свет крыху іншы. Ён вельмі падобны, але крыху іншы, таму што гэта прадстаўніца шляхецкага, арыстакратычнага роду, які быў пісан у гэтыя рэаліі, якая разумела сітуацыю, і яе фотаздымкі паказваюць з аднаго боку тую самую піншчыну, тыя самыя краявіды, тых самых людзей, але пры гэтым яна паказвае існаванне сацыяльных іерархій, таму што яна была прадстаўніцай вось гэтага арыстакратычнага круга, у іх была сядзіба, ёсць фотаздымкі таго, як праводзіць і бавіць свой час шляхта, а з іншага боку ёсць вось гэтыя мурзаценькія дзеткі, гэтыя грэблі, гэтыя перапады, пра якія мы яшчэ далей паразмаўляем, якія дапамагаюць зразумець, што гэтыя два сусвету, шляхецкі і просты, яны суіснавалі, але паміж імі былі дыстанцыі. Я не здолеў знайсці, бо альбомы засталіся ў Беларусі ў выглядзе няма, цудоўная серыя фотаздымкаў з вяселля. Яе ўласна, дзе яна сама рабіла фотаздымкі. Гэта было такое, было вяселле ў Варшавы, а потым было яшчэ вяселле ў Парахонску для мясцовых і для сялян, якія жылі вакол, дзе сяляне прыходзілі як бы пачаставацца на вяселлі, і дзе стаялі вялікія сталы, і мясцовы гаспадар сустракаў сялян, былі нарэзаныя ломці хлеба, стаялі бутлі з самагонам, і налітыя стаканы, яны падыходзілі па чарзе, называліся, там, можа, давалі нейкія падарункі, калі гэтым быў нейкі сэнс, бралі стакан, бралі ламоць хлеба і зыходзілі. І гэта было непастановачна, і гэта паказвае, пэўныя такія яшчэ кліенцкія, патранальныя вось гэтыя сувязі, якія ўсё роўна яшчэ існавалі. Это ўжо не было там магнатэрыя, сяляне, у тым такім рэчапаспалітаўскім 19, 18 ці 17 стагоддзя, але гэта паказвала, што гэтыя сувязі ўсё роўна існавалі ў такім спецыфічным выглядзе. І гэта вельмі цудоўная серія, вельмі такая важная, і вось гэта, уласна, яна і ёсць сама. Яна, дарэчы, мела таксама вялікую колькасць нагародаў. У яе серыя фотаздымкаў, звязаных з паўстаннем у Варшаве, вельмі важных для Польшчы. І потым яна мігравала ў паўднёвую Амерыку, і ўжо пасля яе смерці яе сваякі, там дзеці ці ўнукі прывезлі вялікія архівы. Аказалася, пра яе проста забылі. Аказалася, там, калі не памыляюся, там дзесяткі тысяч фотаздымкаў гэтых першых, як яны, негатываў, якія там адкрывалі, у яе была фотастудыя ў Варшаве, але і вялікую колькасць фотаздымкаў і пра Палессе. І вось усе яны да канца яшчэ не апрацаваныя, і гэта, на жаль, вельмі прыкра, але, можа, і добра, яшчэ будзе шанец з гэтым папрацаваць. Юзеф Шыманчык, гэта іншы такі вобраз. Гэта чалавек, які нарадзіўся і жыў у Косаве, там, дзе Косаўскі замак, там, дзе сядзіба Касцюшкі.
Ён там нарадзіўся, ён зацікавіўся фатаграфіяй, і ён зрабіў там студыю, і мы маем цэлую вялікую колькасць архіваў, фотаздымкаў пра паўсядзённае жыццё і невялікага мястэчка і людзей вакол яго, сялян, якія ўжо быў не арыстакратам і бачыў гэта крыху па-іншаму. Гэта быў ужо такі дасведчаны, выхаваны інтэлігент мясцовы. І гэта вельмі цікава, таму што ён бачыць іншыя ракурсы. Вось, напрыклад, гэта цудоўныя фотаздымкі пра ровары і сусвет людзей, якія у той час маглі прыгожа адзявацца, некуды выязджаць. І гэта не было толькі сялянскае жыццё нейкае, да? А мы бачым нейкія іншыя бакі даволі цікавыя. З іншага боку, такія тэхналагічныя, цікавыя для этнографаў фотаздымкі, якія дазваляюць убачыць тэхналагічныя працэсы, якія без гэтых фотаздымкаў вельмі цяжка растлумачыць, напрыклад, студэнтам. Калі ты ніколі гэта не рабіў, не зацягваў снапы на вазу, то дакладна растлумачыць, як гэта робіцца, амаль немагчыма. І гэта, на маю думку, вельмі важны фотаздымак. З іншага боку, вось фотаздымкі пра люлькі з дзяцьмі на поле, якія маюць такі цэлы сюжэт, наратыў такі гераічны, які распавядалі заўсёды бабушкі пра тое, як яны нараджалі дзяцей і ішлі далей працаваць. І заўсёды гэта ўспрымалася як такое перабольшванне крыху, да? Што вось такая гераізацыя цяжкасці жыцця, што мы вось там цяжка працавалі, а вы зараз нічога не робіце. Заўсёды, да? Што вось раней было цяжэй, складаней і гэтак далей. Але гэтыя фотаздымкі яны дазваляюць убачыць, што гэта было рэальнасцю, што так як трэба было выконваць палявыя працы, жніво не магло чакаць, таму з дзяцьмі нават з такімі маленькімі выходзілі і працавалі, а дзеці заставаліся, і гэтыя фотаздымкі яны вельмі важны сваёй такой рэалістычнасцю, непастановачныя. Хаця, тут мы можам убачыць, як сям'я з некалькі пакаленняў, да, сядзіць, і зразумела, што яны адмыслова селі, каб іх сфотаграфавалі. Але пры гэтым ёсць гэтыя ложкі, ёсць некалькі пакаленняў, якія жывуць разам, і нам даволі складана зараз уявіць сабе, як гэта увогуле можа быць у невялікай хаце, там 4 на 6 метраў, дзе ёсць печ, дзе няма падзелаў на пакоі, і людзі жывуць разам некалькі пакаленняў, нараджаюць дзяцей, выхоўваюць, жывуць і вырашаюць шмат якіх пытанняў. Гэты фотаздымак, ён дакладна адлюстроўвае сітуацыю, што беларускія сяляне не мелі прыватнасці. Проста не існавала такой, у меня сын, у меня дачка, яны павінны жыць у асобных пакоях, у іх павінна быць прыватнасць, там павінна быць абвестачка такая, не заходзіць без стуку, без дазволу і гэтак далей. Кожны павінен мець права пабыць аднаму і гэтак далей. Тут не было нават сітуацыі, калі магла б узнікнуць думка, што чалавек мог бы пабыць адзін. Проста таму, што ўсе жылі разам, і гэта быў такі прыклад калектывізму. І гэта не было 200 гадоў таму назад. Гэта 20-30-е годы 20-го стагоддзя, фактычна, нават, можа быць, недакладна 100 гадоў таму гэта адбывалася. І таму, калі мы зараз шукаем тэорыі тлумачэнняў, чаму зараз адбываецца менавіта тое, што адбываецца, мы павінны разумець, што мы бачым вось такі калектывізм і такія мадэлі жыцця, якімі людзі жылі, і яны не маглі за 100 гадоў так раз і пазбавіцца ўсяго гэтага. І таму гэта можна маніпуляваць, гэта можна выкарыстоўваць, а нават і не маніпуляваць, не выкарыстоўваць, людзі ўсё роўна не могуць пазбавіцца так хутка такіх складаных модуляў і мадэляў жыцця проста так, да, ментальных. І вось гэтыя фотаздымкі нам даюць магчымасць гэта убачыць. Тэафіл Барэці, які прыехаў з Польшы і заснаваў фотаатэлье, яго брат родны таксама заснаваў у Мінску, два родныя браты Барэці, не звязаныя першапачаткова з Беларусю, заснавалі, але брат яго працаваў толькі з партрэтамі, да? Яго можна было прыйсці, зрабіць сабе там партрэт для кабінета там, ці яшчэ чаго.
то Тэафіл быў зачараваны Беларусю, ездзіў па Беларусі, маем даволі вялікую серыю фотаздымкаў Мінска, Новагрудка, Несвежа, Клецка, ну і шмат яшчэ якіх мест, і гэта такі цудоўны, і прыроды таксама, пейзажаў, такіх панарамных. Ён знаходзіў вялікую гару, з якой можна было ўбачыць там прыгарад, Несвежа, там панарама, Новагрудка или что-нибудь такого кшталту. Ну, а зараз мы пераходзім да прафесійных этнографаў, якія займаліся яшчэ паралельна фатаграфіяй. Вось там адзін з іх, такі на Палесе, Юзеф Абрэмскі. Бачыце, в якіх яшчэ штанішках такіх. Ось размаўляю. Бачыце, як выразна адрозніваюцца две постаці. Паглядзіце, беларус Паляшук і варшаўскі прафесар, якія яны розныя. І потым гэта фіксаваліся асобныя. Вось этнографам было цікава вось зафіксаваць нейкія тэхналагічныя рэчы, рамёствы, інтэр'еры хат, такія асобныя важныя элементы, якія потым маглі дапамагчы візуалізаваць даследаванні, звязаныя там з беларускай культурай. Прычым, калі мы кажам вось пра гэтага дзядзечку Юзефа Абрэмскага, то ён адмыслова вывучаў Македонію, таксама глухія еўрапейскія мясціны сялянскія і Палессе. Часцяком іх параўноўваючы і лічачы, што Палешукі гэта архаічная, вельмі архаічная этнаграфічная група, і фактычна яго настаўнікам быў Браніслаў Маліноўскі, які ездзіў вывучаць у Новую Гвінею дзікуноў, а гэты ўжо вывучыўшыся ў Лондане, ужо шукаў гэтых дзікуноў недалёка ад Варшавы. То бок і Македонія, і Палесе для яго, і ён там напісаў кнігу «Людзі Палесе», дзе якраз і даследаваў гэтую архаічнасць гэтых людзей, шмат чаго напісаўшы такога пэўным сэнсе каланіяльнага. Ён шукаў менавіта архаіку. Яму было цікава знайсці і паказаць, што і на тэрыторыі Рэчы Паспалітай ёсць такія самыя архаічныя, і што не толькі англічане могуць недзе там у сваёй імперыі кагосьці знайсці, што і на тэрыторыі Рэчы Паспалітай таксама можна такіх знайсці і іх даследаваць. Адзін з першых фактычна такіх навуковых даследчыкаў это Міхаіл Кусцінскі. Яго творчасць уведзена ў навуковы зварот менавіта дзякуючы Ользе Лабачэўскай. Ён сам з Лепельшчыны, займаўся археалогіяй і здымаў раскопы і свае археалагічныя знаходкі. У яго дома быў музей. Але потым ён прыняў удзел у падрыхтоўкі да ўсерасійскай этнаграфічнай выставы ў Маскве ў 1867 годзе. Гэта была модная тэма. Усе імперыі ў гэты момант рабілі этнаграфічныя выставы ў Берліне, у Лондане, Парыжу і ў Маскве, каб паказаць шырату сваіх зямель, этнаграфічную разнастайнасць. У гэты момант у Берліне на выставе пігмеяў паказвалі як пераходныя істоты, пераходныя ад людзей, ад абезьян да людзей. І вось былі там абезьяны, там былі жырафы, там нехта яшчэ быў, а тут у гэтым загончыку стаялі пігмеі. І можна было прыйсці іх і пакарміць. Вось гэта была такая каланіяльны інструменталізм, які выкарыстоўвалі, у мэтах якога выкарыстоўвалі этнаграфію. І ў пэўным сэнсе Кусцінскі зразумеў гэты мэсэдж, і ён зрабіў цэлую серыю фотаздымкаў з Полаччыны, Ладгальшчыны, Лепельшчыны, Ушаччыны, якія паказвалі і стракатасць этнічнага насельніцтва і складанасць гаспадарчага вось гэтага пабудовы гэтых зямель, і яго фотаздымкі былі прыняты ўсе. Знойдзена 43 у архіве Вільнюскага універсітэта. Яшчэ частка ёсць у расійскім этнаграфічным музеі, але яны дублююцца.
Но на думку Лобачевскай іх было як мінімум там 50, бо нумерацыя дазваляе казаць, але іх пакуль няма. І гэта цікавыя фотаздымкі, таму што яны цалкам пастановачныя, пры гэтым яны паказваюць і сям'ю, і антрапалагічныя тыпы, і гэтыя людзі вывалаклі ўсё, што можна гаспадарчае, каб адразу ў адным гэтым фотаздымку паказаць увесь спектр беларускай культуры. Вось крестьянская изба близ Лепеля, крестьяне Полацкага уезда. Вось стаіць нават твару не бачна. Прычым гэта робіцца на вуліцы, таму што добрае святло, сонечнае надвор'е і дазваляе зрабіць фотаздымкі высокай якасці. І гэта цікава не толькі з пункту позірка этнаграфіі, а такога яшчэ посткаланіялізму, калі на заказ Масквы, імперскага цэнтру, вось тут з аднаго боку ствараліся вось гэтыя каланіяльныя штукі, але з іншага боку гэта давала штуршок для развіцця, напрыклад, фатаграфіі, для развіцця навукі, таму што ён карыстаўся поспехам, яму далі нагароду, і яго здымкі потым выкарыстоўваліся далей у музейнай прасторы. І гэта такі вельмі важны і цікавы прыклад. Адзін з самых знакамітых беларускіх і этнографаў, і фатографаў паралельна, Ісаак Сербаў, у 1911 годзе па заказу паўночна-заходняга аддзялення рускага геаграфічнага таварыства ў Вільню ён атрымаў грошы і паехаў па беларускаму палесю, там ад Слуцка да Пінска, праз усе гэтыя края, рабіць даследаванне і рабіць фотаздымкі яшчэ на такіх шкляных рамках. Ён гэта рабіў, і там ёсць такая драматычная гісторыя, што на адным з прыстанку, гэта ўжо было перад Першай сусветнай вайной, яго прынялі за нямецкага шпіёна, жандармы яго там ці паліцэйскія яго затрымалі, пакуль яго затрымлівалі, пабілі яму шкляныя вось гэтыя рамы, і фактычна зруйнавалі ўсю яго працу. Былі праблемы з тым, каб яго вызваліць, бо там усе лікавалі, а злавілі нямецкага шпіёна. Але яго вызвалілі, і ён вымушаны быў вярнуцца ні з чым, і была аб'яўлена вось якраз фандрайзінг, збор сродкаў, і яму назбіралі адмыслова грошы, яму выкупілі новы фотоапарат, таму што той быў зламаны, новыя вось гэтыя касеты шкляныя, і ён зноў праехаў і зрабіў гэтыя фотаздымкі. Частка з іх захавалася ў Беларусі і выкарыстоўвалася, частка ў 70-х гадах была знойдзена ў Вільні і зноў прывезена на выкарыстанне, але самая вялікая частка была страчана, ніхто не ведаў. І якраз Ольга Лобачевская ў Вільнюсе у архіве здолела іх знайсці, ідэнтыфікаваць, і потым быў выданы фотоальбом, шыкоўны фотоальбом, які я там паказваў у пачатку, дзе вось гэтая неверагодная колькасць фотаздымкаў, якія паказваюць цудоўныя рэчы. Гэтыя фотаздымкі збольшага зроблены якраз у навуковых мэтах, таму тут і антрапалагічныя тыпы, і зразумела, што людзі адзяваліся ў самае прыгожае, што іх было, каб зафіксаваць такую спецыфіку, у тым ліку рэгіянальную спецыфіку строя. Зразумела, што кожны дзень яны так не хадзілі, але тым не менш гэта неверагодна важная крыніца, якая паказвае цэлы шэраг мястэчак і вёсак Беларусі, нават там ёсць маей радзімы, і пры пэўных варыяцыях я там знайшоў сваіх аднакласнікаў, якія знайшлі сваіх бабуляк, якія казалі, што моя прабабуля казала, што вось там нейкі ездзіў. То бок нават можна фактычна там пальцамі знайсці, гэта, напэўна, моя там прабабуля. І ў гэтым таксама ёсць такі цудоўны і цікавы нейкі сэнс. Леў Дашкевіч – гэта рэальна прафесійны фотамастак, які меў французскую адукацыю, ён скончыў Льежскую мастацкую акадэмію па спецыяльнасці фатаграфія. У Мінску яго была студыя.
А ён пасля стварэння БССР працаваў у інбілкульце і ездзіў з этнографамі ў якасці фатографа. І вось якраз у 1923 годзе яны праехаліся і для усесаюзнай выставы ў Маскве 1923 года зрабілі цэлую серыю фотаздымкаў, якія якраз павінны былі прэзентаваць вось Беларусь, беларускасць і беларускую культуру, як вось гэтую імперскую разнастайнасць ужо савецкага часу і савецкага кшталту. Не ведаю, там пашанцавала ці не, ён папаў у рэпрэсіі, але яго арыштавалі і праз дзень выпусцілі. Неяк такое бывала, нейкія такія нетлумачальныя, але гэта моцна паўплывала як на яго асабістае жыццё, то бок ён доўгі час баяўся, так і тое, што зразумела, што з працай яму было складана, але пасля яшчэ вайны ён заняўся вось гэтай медыцынскай фатаграфіяй, рэнтгенам і вынайшаў яшчэ там некалькі такіх цудоўных метадаў, якія потым савецкая медыцына выкарыстоўвала там для пошука анкалагічных хвароб. Так што як бы ён быў такім разнастайна развітым чалавекам. Вось якраз Юзеф Абрэмскі, польскі прафесар, вось ён у Македоніі так выглядаў. Калі хадзіў у Беларусі, вось ён напісаў кніжку па лесе пра вось гэтых архаічных людзей, але ён некалькі разоў быў на Палесе разам са сваімі студэнтамі і аспірантамі, і там ёсць цэлая серыя фотаздымкаў не толькі яго, але і яго калегаў, студэнтаў. Но тым не менш гэта такая вельмі важная якраз адлюстраванне паралельна. Мы маем Бойд і Хамянтоўскую, якія бачылі людзей у такой прыродзе, у вобразах, у тым, як гэта жыццё адбывалася, а тут мы бачым такія выключна зафіксаваныя там вячоркі, вяселле, крэсны ход, касцы, прычым там цэлая серія, як косяць, як менцяць косы, як становіцца ўрад, там прыгажуні дзяўчыны, вясельны абрад, і ўжо такія як бы вырваныя з гэтага краявіду, але зафіксаваныя з гэтымі асаблівасцямі навуковага кшталту, якія дазваляюць убачыць дэталі, якіх, можа быць, фотамастакі не бачылі ў гэтым такога сэнсу. Можа быць, і гэта дазваляе нам убачыць гэтых беларусаў і беларускасць больш выпукла, і мастацкую, і навуковую разам. Вельмі цікавая і цудоўная этнаграфіня Марыя Знаміровская-Пуферава. Яна працавала у Віленскім універсітэце Стэфана Баторыя і аб'ехала ўсю заходнюю Беларусь, якая была ў складзе Рэчы Паспалітай, бо яна сама адмыслова займалася рыбалоўствам. Але пры гэтым яна ездзіла са студэнтамі, з сваімі магістрантамі. Быў музей этнаграфічны пры Віленскім універсітэце. І, дарэчы, адзін з беларускіх этнографаў, Мар'ян Пецюкевіч, абараніў яе магістарскую дысертацыю па стараабрядцам Браслаўшчыны, якая да сённяшняга часу яшчэ не надрукавана. І вось недавно у Літве быў выдадзены вялікі фотаальбом яе фотаздымкаў, дзе як бы сярод літоўскай этнаграфіі мы знаходзім неверагодную колькасць фотаздымкаў, прысвечаных Беларусі, якія даны ў літоўскіх назвах з літоўскімі гэтымі рэчамі. Напрыклад, там вось тут унізе Баранавіч, ці Слонім, ці там вялікая колькасць, аж да Лунінца яна даязджала і рабіла фотосесіі. А яе вось гэтая кніжка з вялікай колькасцю фотаздымкаў з Беларусі зараз з'яўляецца рарытэтам і так знайсці немагчыма. Пасля вайны яна была дырэктарам Турунскага этнаграфічнага музея, які зараз і носіць яе імя.
Вось, і яна вялікі час прысвяціла вывучэнню Беларусі і шмат такіх вось, асабліва пра рыбалоўства, там з вудачкай, сеткай такой, з такімі восцямі гэтакімі, летняе, зімняе, і там, ну, па ўсіх тэрыторыях і Літва, і Беларусь, і Польша, але вось гэта дазваляе ўбачыць, ну, нам таксама такія цікавыя ракурсы таго, што ёсць і было. Ну, і зараз крыху тэматычна. Яшчэ раз падкрэслю, што стэрэатыпна вось у розных тэкстах пра фатаграфію 19-га, там першыя трэці 20-га стагоддзя у асноўным заўсёды гаворка ідзе пра такі этнаграфічны сюжэт. Сюжэт пра вёску, пра сялянскую традыцыйную культуру, але насамрэч неверагодная колькасць фотаздымкаў прысвечаная гораду. У розных яго варыяцыях, ну, вось фотаздымкі кусцінскага лепеля, розныя варыянты і Пінска, і Мінска, і Несвіжа, і Навагрудка, і я яшчэ не ўпамінаў Сергея Праскуріна, які рабіў першыя каляровыя фотаздымкі на рубяжы 19-20 стагоддзя, дзе ёсць фотаздымкі Полацка, Віцебска, такія абзорныя. І, ну, насамрэч вельмі шмат. Пры тым, што вялікая колькасць фотографаў, як, напрыклад, Ян Булгак, вялікую колькасць сваёй творчасці прысвяціў Вільні, Варшаве. У яго ёсць цудоўная серыя, прысвечаная Вроцлаву і Лодзі, такім прамысловым, там такія заводы, дымяцца трубы, такое, як бы, мадэрнізацыя, як прамысловасць развіваецца, эканоміка ў другой Рэчы Паспалітай, але пры гэтым, ну, і вялікая колькасць прысвечана менавіта беларускім гарадам, што часцяком, ну, не супадае з гэтымі стэрэатыпнымі ўяўленнямі. Мне падаецца, што мы яшчэ чакаем такого, як бы, урбаністычнага вобразу, які, ну, моцна, ну, адрозніваецца. Калі мы возьмем Лепель, то там была лепельская водная сістэма, каналы, і гэта масты пад'ёмныя у Лепелі, пад'ёмны мост, праз які хадзілі баржы і так далей. Ну, дзе Лепель, а дзе 19 стагоддзя, а дзе вось гэтыя тэхналогіі? Не, было, і горад развіваўся, і гэта сведчанне, ну, гэта нейкі новы вобраз, да, які, як бы, ну, напрямую не датыкальны вось да Лепеля, да, як такавога. Можа, хто з Лепеля, я не хочу нікога абразіць, але, ну, вось такія стэрэатыпы, вобразы, яны, безумоўна, існуюць. З іншага боку, вось, калі мы кажам пра Булгак, і адмыслова займаўся, да, аб'ектамі спадчыны, то мы маем неверагодную колькасць фотаздымкаў, якая прысвечаныя там і касцёлу Ішкалдзі, і Гродна, і Мір, і Несвіж у розных варыяцыях, там з розных бакоў, якія, ну, нам захавалі пэўныя вобразы, якія ўжо зараз выглядаюць зусім па-іншаму. Гэта цэлая серыя фотаздымкаў, прысвечаных вольнаму баўленню часу. І вось гэта такая цікавая, шмат з якіх фотаздымкаў Беларусь ствараецца як такая водная краіна, да. Калі пра Палесе, то там проста, ну, гэта катастрафічна. Людзі на лодках, людзі перавозяць коней на лодках, людзі перавозяць кароў на лодках, людзі перавозяць дровы на лодках, людзі прадаюць тавары з лодак, людзі жывуць на лодках, ці там грэбля, да, і конь едзе, вязе нейкае сена па калена ў вадзе, ці нейкі там разлілася, разліў вясной, разліў восенню. І вось гэтыя вобразы Палесе як балота, Палесе як мора. Але пры гэтым, ну, і вялікая колькасць незвязаных з Палесем. Браслаўшчына, у Булгака ёсць цэлая адмысловая брашура, прысвечаная Нарачы, якая выйшла ў 1930 годзе з, ну, там тэкстам і цэлай серыяй фотаздымках, прысвечаных Нарачы таксама. І вось параходы, гэтае паляванне на балотах, ну, і шмат яшчэ чаго, што стварае такі вобраз Беларусі як водная краіна, такая, як бы, пэўным сэнсе Венецыя
Таму што гэта тое, што было дзіўна для шмат каго, гэта тое, што прыцягвала ўвагу, і яны рабілі гэтыя фотаздымкі ў першую чаргу. Это тое, што не супадала з нейкімі такімі іх уяўленнямі. Яны гэта фіксавалі як тое, што было самае цікавае. А зараз мы маем толькі гэтыя фотаздымкі. І зараз у нас ствараецца вобраз якраз таго, што гэта было паўсюль. А насамрэч, як і мы самі, калі мы ідзем, што мы фатаграфуем? Не тое, што мы бачым кожны дзень, а нешта цікавае, нешта такое незвычайнае часцяком. Вось і гэта стварала такія вобразы. І па лесе шмат чаго, вось гэтыя этнографы, гэтыя фотамастакі, яны шукалі архаіку, стваралі гэтую архаічнае палесе, і гэты вобраз, ён да сённяшняга часу захоўваецца, як такое людзі на балоце, як там, да якіх нельга там даехаць з адмысловай псіхалогіяй, ментальнасцю, асобны рэгіён, не такія як усе. І гэта вобраз, які ствараўся ў тым ліку, дзякуючы вось гэтым прафесіяналам, якія якраз і шукалі вось гэтыя вобразы. Вобразы, якія бы прыцягвалі ўвагу гледачоў да іх фотаздымкаў, і у пэўным сэнсе гэта спрацоўвала. Неверагодная колькасць прыроды, як летняй, так і зімняй. І, вось, дарэчы, фотаздымак Булгака з вось гэтай брашуры пра Нарач. Там яны даволі кепска, кніжкі 30-х гадоў, і там не ўсё добра выглядае, таму адна з тых, якія... Але вось бачыце, тут рака, тут возера, тут увогуле незразумела што. І вось гэтыя вобразы. Але пры гэтым у Булгака ёсць цэлая серія фотаздымкаў пра прыроду. Дарога, іржышча, лясная дарога, снежная лясная дарога. Такія рамантычныя вобразы, якія павінны былі падкрэсліць вось спецыфічнасць вось гэтай роднай зямлі, такое як бы радзімы, некае там снапы сена, там снапы саломы, нейкія такія рэчы, якія проста на поле, тучкі, якія бягуць па небу. І гэта стварала такія рамантычныя, вельмі важныя вобразы. Таму прыроды насамрэч было шмат, і гэта таксама в пэўным сэнсе дзіўна, таму што яно не супадае з гэтым стэрэатыпам. Як там, калі гэта было вельмі дорага каштавала? Гэтых фотамастакоў было не так мала, але яны раз і там у лесе здымае зімнюю дарогу. Навошта, калі можна было патраціць як бы рацыянальна гэтыя рэсурсы на нешта іншае, але яны ў гэтым бачылі вельмі важныя штукі. Вялікая колькасць фотапартрэтаў рабілася ад знакамітых людзей, вось ад Дуніна Марцінкевіча, Фердинанда Рушчыца, з якім сябраваў Булгак, да якога ездзіў, пра якога напісаў успаміны. Ёсць цэлая серія пра сядзібу Рушчыца, пра яго самого ўласна фотаздымкаў. Янка Купала, знакаміты вось сам аўтапартрэт Тышкевіча, у яго вялікая колькасць там на кані, аўтапартрэт на кані, якая павінна была быць тэхніка, колькі часу там была гэтая вытрымка, каб ён на кані яшчэ конь паднімаўся напярэдні, колькі ён там павінен быў стаяць, каб гэта быў зроблены такі фотаздымак. У мяне не хапіла тут ні сіл, ні часу, але быў знакаміты беларускі майстар партрэтаў ужо з пачатку 20-го стагоддзя Маісей Напельбаум, які зрабіў самы вядомы фотапартрэт Владзіміра Ільіча Леніна, які кананічны, класічны і які быў прыняты за прыклад ідэальнага фотапартрэту прапагандісцкага, але ў яго ёсць уся партыйная, бо ён пераехаў у Маскву і потым стаў працаваць там, кінуў сваю студыю тут у Мінску. І там і Анна Ахматова, і Сталін, і, усе вядомыя, каго можна было, і гэтых партрэтаў было шмат, ёсць цэлая серыя, архівы, проста партрэтаў людзей, таму што людзі працавалі у сваіх фотастудыях і зараблялі тым, што да іх прыходзілі, і рабілі гэтыя знакамітыя партрэты, калі афіцэр сядзіць з шабляй,
а рядом стаіць яго ці жонка, ці не ведаю, яго дзяўчына, ну і такі там сямейныя і шмат якія, іх было вельмі шмат гэтых фотапартрэтаў. Нягледзячы на тое, што гаворка ідзе пра там пачатак 20-го стагоддзя, на фотаздымках часцяком, асабліва гэта як бы ў эліты, мы бачым тэхніку. Я, на жаль, не знайшоў у альбоме Хаментоўска, ён ёсць, але ў вольным доступе няма. Супер класны фотаздымак, як седан з адкрытым верхам едзе па Пінску у 30-м годзе. І бачна, што гэта белае аўто з чырвонымі, ён чарна-белае, зразумела, фотаздымак, але па пэўных ускосных гэтых можна зразумець, што гэта белае з чырвонымі палосамі. Уявіце себе 30-й год, Пінск, куды Бойт прывозяць як у архаічнае месца, а там едзе купэ з адкрытым верхам. Гэта нейкія такія сведчанні. А з іншага боку, гэта такія пошукі такіх як бы дыстанцый паміж прыродай, якая існуе сама па сябе, архаікай, багнамі, цяжкасцямі і дасягненнямі, тэхналагічнымі дасягненнямі сучаснай культуры, варшаўскімі арыстакратамі ці інтэлігентамі, якія прыехалі на вёску. Такія вось як бы сюжэты, якія дазваляюць яшчэ больш адцяніць прыроду, яшчэ больш убачыць. Прычым у Хаментоўскай нават ёсць фотаздымак, дзе недзе там пад Пінскам у лесе валяецца кузаў ад старага аўтамабіля. То бок ужо ў 30-х гадах недзе ў лесе выкінулі ад старай машыны. Колькі тых машын магло быць? Але ўжо валялася. То бок, калі мы зараз там ходзім, і бачым нейкія мусаркі, дзе валяюцца гэтыя розныя рэчы, то яны ўжо пачыналі тады, як бы шла тэхналогія, шла мадэрнізацыя, і яна несла сабой не толькі дасягнення, але яшчэ і смецце. І гэта такі таксама цікавы сюжэт сам па сабе. І вобразнасць, якая існавала і якая супадала, таму што гэта былі агульныя тэндэнцыі. З аднаго боку, паглядзіце, пастановачны сюжэт, фотаздымка Кусцінскага, дзе яўна пры нейкім сядзібным будынку, магчыма, нават маёнткавым, таму што тут мы бачым сцяну з цэглы, якая затынкавана, і каб на гэтым кантрасце прывязлі і паставілі сялян. І што яны тут робяць? Каня няма, проста вазок, тут граблі. Што тут робіць жанчына з вёдрамі адначасова? Гэта, зразумела, пастановачнае фота для этнаграфічнай выставы. А з іншага боку, фотаздымак Тышкевіча, які таксама пастановачны. Вось ёсць нейкая там гэта гаспадарчая пабудова, чаму тут стаіць стол пры ўваходзе, зразумела, ён там бессэнсоўны, яго адмыслова паставілі, і сядзяць людзі, чамусьці яны тут ядуць прямо як быццам бы, прычым гляньце, як сядзіць. Я не здзіўлюся, што гэта можа быць не селянін, а хтосьці з сяброў Тышкевіча, якога пераадзелі, таму што такая поза мыслителя, такого як бы чалавека. І пры гэтым тут ёсць каса, вісяць збаны нейкія. То бок такі сюжэт, куды накідалі ўсё, што можна. І гэта такія як бы русцікальныя вобразы, якія дазвалялі зрабіць і прыгожы фотаздымак у такім сялянскім стылі, але і на двары, каб слонца падала і можна было зрабіць добрай якасці яго. Пры гэтым гэта цалкам пастановачныя фотаздымкі, любы аналіз нам дазваляе гэта зрабіць такую выснову. З іншага боку, фотаздымак Кусцінскага, гэта 800, не раней за 866 год, таму што ў 867 пачатку ўжо была выстава, трэба было ўжо зрабіць гэтыя фотаздымкі, іх накіраваць у оргкамітэт. Оргкамітэт павінен быў пагадзіцца, то бок там полгода павінна было быць, не пазней за 866. Мужчына, мешчанін у працоўным адзенні і з сякерай. І
здымак 1923 года, мужчына, і таксама з сякерай. І такіх здымкаў даволі шмат. Гэта такі элемент маскуліннасці ў пэўным сэнсе. Сякера заўсёды была пры мужчыне, гэта была частка яго такога як бы паўсядзённага. Яна ці была там за поясам, ці ён яе трымаў у руках, ці вось на плечы мог павесіць. Але вось такія вобразы, якія супадаюць паміж імі, ну не ведаю, 23, 40, 34, 55 гадоў розніцы, але гэтыя вобразы захоўваліся. То бок гэта такія стэрэатыпныя, якія перадаваліся і, напэўна, можа быць, разглядаліся аднымі фотамастакамі, і потым яны стваралі падобнага кшталту такія вось нейкія рэчы. Ці наступны, то бок дзеці у гэтай вясковай атмасферы, якія амаль у кожнага з фатографаў, які рабіў фотаздымкі на вёсцы беларускай, абавязкова фіксаваліся гэтыя дзеці ў розных варыяцыях. Прычым мы можам паглядзець, што глобальна як бы яны нічым тут не адрозніваюцца, але само напаўненне сэнсамі рабілася іншае. Вось гэты фотаздымак, гэта фотаздымак 1923 года. І па тэкстах ён уже фіксуе пра тое, што фотограф разам з этнографамі хацелі зафіксаваць, як савецкая моладзь змяняе свае уяўленні пра жыццё, перад імі адчыняюцца новыя дарогі, яны могуць зрабіць там кар'еру і бла-бла-бла, государство, дзяржава пра іх дбаецца і шмат яшчэ чаго. Але калі мы возьмем без нагрузкі такой прапагандысцкай фотаздымкі з заходняй Беларусі і пачнем параўноўваць, то, на маю думку, там вялікай розніцы няма. Такія ж дзеці, такія ж мурзатыя бегаюць, як бы шмат чаго рознага ў іх няма. Але пры гэтым можа падацца, што, на маю думку, Хамянтоўская пры фіксацыі вось палескай глубінкі, яна вось шукала такія нейкія вобразы, яны былі больш такія рэалістычныя, такія дзеці ў брудзе, мурзатыя, а потым раз і арыстакраты на паляванні ці стаяць там каля аўтамабіля, і вось гэта паказвала ў гэтых серыях нейкую дыстанцыю, таму што ў астатніх такіх на фотаздымках гэтага бачна няма. І, магчыма, у гэтым ёсць нейкі сэнс, але ён пакуль яшчэ не асэнсаваны і не адрэфлексаваны. Усе, хто здымаў Беларусь і беларусаў, ты ўсе абавязкова здымалі беларускія хаты. Гэта беларуская хата як нейкі вобраз, архетып такой традыцыйнай культуры з такім чаротам наверсе, з такімі складанымі, але вось такая ўжо як бы даволі модная, з такім зашытым франтонам, цікавая ўжо як бы тэндэнцыя. І гэта такі архетыпічны вобраз, які фактычна сустракаецца ўсіх там, і ў Сербава, і ў Абрэбскага, і ў гэтага самага Дашкевіча, і шмат яшчэ у каго. Калі казаць пра тое, ці маглі іх выкарыстоўваць, таму што яны маглі рабіць гэтыя фотаздымкі, а потым яны ляжалі ў архівах і фактычна маглі не аказваць уплыву на ўсіх астатніх, то насамрэч, канешне, іх выкарыстоўвалі. Вось адзін з самых такіх цікавых прыкладаў. У 1878 годзе выйшла кніга Александра Сементовскага «Этнаграфічны агляд Віцебскай губерні». Это такая невялікая па нынешніх часах брашура, але вельмі важная для беларускай этнаграфіі, таму што там у такой канцэнтраванай лаканічнай форме падавалася апісанне такое этнаграфічнае, там адзенне, ежы, этнічных вось такіх вобразаў, строяў.
І гэта кніжка выкарыстоўвалася потым і выкарыстоўваецца да сённяшняга часу. Дарэчы, як крыніца. То бок як бы лічыцца, што тое, што там напісана было ў 1878 годзе, гэта там праўда амаль адно к аднаму. Не будзем казаць пра погляды самого Сементоўскага, таму што гэта не тэма нашай сённяшняй размовы, але тым не менш у яго працы сустракаюцца вось гэтыя гравюры, зробленыя на падставе фотаздымкаў Кусцінскага. Прычым, калі мы бачым у Кусцінскага цудоўны фотаздымак, то глядзіце, што выйшла ў кніжке. Яно, гляньце, як тут мы бачым, да, на мужчынскай картузе, да, і што тут. Нават не зразумела, што гэта картуз, і што тут на версіі таксама колер вось шалі накінутай, і што тут. Нават не з першага разу зразумееш, што там нешта накінутае. То бок, вось тэхналогіі, якія дапамагалі ў той момант надрукаваць гэтыя вобразы, яны скажалі. І подпісы таксама. Фотаздымак, на якім на зваротным баку было дакладна распісана, ува што яны былі адзеты, якога колера, як гэта, бо гэта было важна для музеіфікацыі падчас выставы. Называецца «Свадебны наряд крестьян Лепельского уезда». Вясельны строй сялян Лепельскага павету. Ужо ў кніжкі Сементоўскага мы бачым беларусы. Прычым як бы беларусы Віцебскай губерніі. Потому што кніжка пра Віцебскую губернію не Лепельскага павета, таму што якраз у Кусцінскага мы бачым на фотаздымках, як Лепельшчына адрозніваецца ад Полачыны, ад Латгальшчыны і так далей, а тут яны ўсё беларусы. І мы бачым, як адбываецца скажэнне, а потым гэтае скажэнне пераходзіць, гэта такі самы прыклад з кнігі Сементоўскага, мы бачым сцэна пры карчме в местечко Улла Лепельского уезда. Причем мы видим, что это не корчма, а постановочный фотоздымок на улице. На улицу вынесли некие столы, сядзяць люди, хутчэй за ўсё прадстаўнікі шляхты, такое мясцовае, шарачковае, але можа быць і мяшчане, такія месцячковыя такія. І паглядзіце, як гэта выглядае у кніжкі Сементоўскага. Прычым на самым фотаздымку не пазначана, хто гэта, а ў кніжкі мы бачым палякі. Хто такая шляхта, напрыклад, ці гэтыя мяшчане, які былі? Яны былі каталікамі, якім яны маглі быць для Сементоўскага? Палякі. І вось так адбываюцца намінацыі. Да? Прыдумваюцца тэрміны, этикеткі, якія надаюцца, а потым ужо тыя, хто чытае гэтую кніжку пра 100 гадоў і бачыць гэта, ён чытае і бачыць, што гэта палякі. Прычым тут я доўгі час думаў, што гэта рэальна карчма знутры. А калі убачыў сапраўдны фотаздымак Кусцінскага, то стала зразумела, што і хутчэй за ўсё гэта, канешне, не карчма, а нешта зусім іншае. І вось гэта этнічны інструменталізм. Як з аднаго фотаздымку з адным сэнсам ствараецца другі, і той другі пачынае гуляць, жыць сваім жыццём і выкарыстоўвацца далей, ужо па-іншаму. І прыклад далейшага выкарыстання, той же самы Кусцінскі з фотаздымкам селянін Крейцбургскага общества Динабургскага павета, лютэранін. Гэта латгалец, хутчэй за ўсё латыш. І мы бачым, як ён адрозніваецца ад таго, што мы ўяўляем. У падручніку, вельмі папулярным і важным падручніку Аркадзя Смоліча «Геаграфія Беларусі» мы бачым, падаецца тое самае, правда? Да? Што мы бачым? Селянін з Лепельшчыны. То бок гэта беларус. Адбываецца перанос сэнсаў, і мы бачым цалкам сабе такога, бо як жылі добра на Лепельшчыне беларусы, яны былі зусім не такія,
мінскія ці палескія, гляньце ў якіх там шляпах. А тут відавочна, ну і без пазначэння, ну, хто зрабіў фотаздымак. І гэта таксама, ну, ў той час гэта было даволі распаўсюджаная рэч. І вось гэтыя тэхнікі, гэтыя сэнсы, яны працавалі менавіта так. Іншыя прыклады ці выкарыстоўваліся. Вось фотаздымкі Льва Дашкевіча з экспедыцыі 23-го года потым выкарыстоўваюцца ў часопісе «Наш край» у 27-м годзе без пазначэння аўтара. І паглядзіце, як, ну, тэхналогіі яшчэ былі не вельмі добрыя, як мы бачым рэальны фотаздымак і як яно было ў друку. Зусім іншае, што там можна было разглядзець даволі складана. Было напісана з калекцыі Беларускага дзяржаўнага музея. А ці гэта фотаздымкі, гэта ўжо не мела значэння. І гэта быў краязнаўчы часопіс, які выходзіў вялікім тыражом, і яго даволі шмат чыталі у 20-е гады, і ён меў уплыў, і гэтыя вобразы, яны распаўсюджваліся. Яны выкарыстоўваліся ў літаратуры, яны распаўсюджваліся і распаўсюджваюцца да сённяшняга часу. У кнігі «Этнаграфія Беларусі» ёсць 89-го года ў энцыклапедыі. Выкарыстоўваюцца фотаздымкі вось Кусцінскага, ну, некаторыя вось гэтага аўтара. Ну, не гэты фотаздымак, а іншыя. Без пазначэння, таму што да гэтага моманту этнографы ўжо страцілі Кусцінскага як аўтара. І проста выкарыстоўвалі фотаздымкі для адлюстравання зусім іншых рэчай, не звязаных з лепельшчыны, а проста для вобраза, стварэння вобраза чагосьці, якое скажала, але стварала візуальную карцінку, якую мы потым масава і далей уяўлялі сабе. І так ствараліся вось гэтыя стэрэатыпы, часткова скажонныя. Першапачаткова мастакі рабілі скажонныя вобразы на памэтах, там, напрыклад, імперскай метраполіі, і рабілі іх ужо мэтанакіравана не такімі, як яны былі ў рэальнасці. Тэхніка не дазваляла, потым яны з'яўляліся ў кніжках канца 19-го, пачатку 20-го, дзе яшчэ друк быў недасканалы, гэта яшчэ таксама скажала, і мяняліся назвы, а потым і ўвогуле страчвалі першапачатковы сэнс першапачатковага аўтара, і потым ужо пачынала гэтыя вобразы жыць ужо сваім жыццём і часцяком, ну, не супадаючым з тым, што адбывалася у рэаліях. Ну і бачыце, я абяцаў, што гэты раз мы будзем значна карацей, і такія невялічкія высновы, потым я з задавальненнем паадказваю на пытанні, калі яны будуць. Вось гэты імперскі ці посткаланіяльны сэнс, які да сённяшняга часу яшчэ не вывучаны, і мне падаецца, ён вельмі важны для разумення таго, як гэта стваралася і развівалася, калі, ну, мы ведаем як мінімум две вялікіх серыі фотаздымкаў 19-го стагоддзя і 20-го стагоддзя пачатку, якія ствараліся па заказу з Масквы. Прычым ствараліся на пэўных умовах. І мы ведаем пра выставу, усесаюзную выставу 23-го года, што беларускія прадстаўнікі ад БССР, яны хацелі, каб рабілі фотаздымкі, якія паказвалі новыя хаты, модных сялян, якія паказвалі, як цудоўна і добра жывецца пры савецкай уладзе ў БССР, а этнографы, якія праводзілі гэтыя рэальныя даследаванні, яны супраціўляліся і наадварот шукалі архаіку, якая ўжо нават у 23-м году магла выглядаць як архаіка, каб паказаць большую этнаграфічную выразнасць Беларусі вось сярод усяго савецкага вось гэтага шматэтнічнасці. І мы атрымліваем такое, што не тыя палітычныя лідары, якія хацелі паказаць прапагандысцкую як бы вобраз савецкай Беларусі, але і этнографы таксама шукалі архаіку, а не фіксавалі тое, што вось было там рознае ў гэты час. І гэта скажала, ну, з двух бакоў.
і гэта працавала, а потым гэта публікавалася. Была выдадзена асобная брашура з усесаюзнай выставы. У газеце «Савецкая Беларусь» за 23 год апублікавана была большасць гэтых фотаздымкаў у выглядзе там інфармуем з этнаграфічнай экспедыцыі. Вось як з гонарам выглядае БССР на маскоўскай выставе. Мы атрымалі 3-ю грамату за 3-е месца за тое, як мы добра там уладкавалі інтэр'еры там беларускага павільёну на гэтым. Ну і гэта уводзілася ў сродкі масавай інфармацыі, і гэта бачылі людзі, гэта чыталі, глядзелі, і потым гэта стварала ў іх гэтыя вобразы. З іншага боку, этнаграфічныя фотаздымкі, яны мелі такую навукова абумоўленую мэту, і таму яны вельмі спецыфічныя, і часцяком гэты вобразы, якія зараз тыражыруюцца вельмі, каб паказаць нашу этнічнасць, нашу сапраўдную. Вось гэта сапраўдная культура, а вось тое, што гэта не сапраўднае, гэта не тое, гэта русіфікаванае, гэта нейкае іншае там і гэтак далей. Насамрэч яны таксама не фіксавалі нейкую рэчаіснасць, а яны ствараліся для таго, з навуковых мэтах. І таму яны прасілі адзяваць самае лепшае, яны там выстаўлялі ў іншых ракурсах, яны рабілі такія пастановачныя сюжэты, якія скажалі. А людзі ўжывалі гэта як рэальнасць, як тое, што насамрэч там адбывалася, як гэта выглядала, і потым праз музей, мы прыходзім у музей, вісіць цудоўны строй, там які-небудзь пухавіцкі, там, не ведаю, слуцкі і гэтак далей. Мы як цудоўна выглядалі беларусы. А яны маглі насіць гэта толькі там па вялікіх святах, і хутчэй за ўсё гэта быў набор там ад 3 ці 4 чалавек, якія там нават маглі не супадаць па сваім там мастацкім якасцям. Творы фотамастакоў адрозніваліся ад прафесіянальных этнографаў, яны былі больш мастацкія, і зразумела, што ў іх закладваўся зусім іншы сэнс. Яны павінны былі паказваць там рамантызм, нейкі там рэчы, патрыятызм і штосьці яшчэ. І яны таксама павінны разглядацца часцяком як фотамастацтва. Але мы ўсё роўна збольшага, так як гэта часцей за ўсё і выкарыстоўвалася, як дадатковы аргумент. Вось мы нешта там пішам і раз і выкарыстоўваем фотаздымак як дадатковы аргумент. А ты чытаеш тэкст і заўсёды шукаеш сэнс, чаму гэты фотаздымак тут пададзены. Я ведаю, я сам быў адзін з аўтарам аднаго падручніка, дзе ёсць цудоўны фотаздымак «Дарога». І калі мы ў рэдактара спыталі, калі выйшла кніга, чаму «Дарога», ён сказаў, гэта так прыгожа, мне падабалася, мы ўставілі. І ўсё. Але нехта чытае і думаю, ёсць нейкі сэнс, а яго няма. Разумееце, і часцяком так і адбываецца. Але мы бачым, і мы ствараем свае сэнсы, надаем гэтым вобразам, гэтым іншыя сэнсы, і яно пачынае потым працаваць зусім па-іншаму. На існуючых фотаздымках можна знайсці вялікую колькасць і гарадоў, і вёсак, і мястэчак, а ў 20-е, 30-е, як з'явіліся тэхналогіі друку фотаздымкаў у сродках масавай інфармацыі, газетах і часопісах, то гэтыя фотаздымкі разыходзіліся вялікімі тыражамі. Прычом, так як фотаздымка ўжо не хапала, таму што гэта трэба было, каб на мясцінах працавалі людзі, у якіх павінны былі быць тэхналогіі, апараты і так далей, то лёгка выкарыстоўвалася для пэўных рэчаў тое, што рабілася раней. Не пазначаліся аўтары, а проста выкарыстоўваліся нейкія фотаздымкі, якім магло быць 20, 30 і нават 50 гадоў, але якія адлюстроўвалі там 25 год, 33 год, і мы аўтаматычна прыпісвалі гэтым фотаздымкам тое, што рабілася там на 30-50 гадоў раней. Так працавала і працуе наша псіхіка, напэўна, ці свядомасць. Гэтыя масавыя культурныя вобразы нярэдка скажаліся, а потым выкарыстоўваліся намі не так, як павінны былі быць.
любой фотаздымак ўсё роўна мае нейкі сэнс, і за савецкім часам і ў імперскі час 19 стагоддзя ўсё роўна мелі ідэалагічныя сэнсы, і праз гэтыя фотаздымкі мы можам убачыць і сацыяльную іерархію, і культурную разнастайнасць, убачыць не толькі беларусаў на розных там сацыяльных гэтых пасадах ці слаях, ці там як яшчэ можна гэта назваць іерархіі, але, напрыклад, прадстаўнікоў розных этнічных меншасцяў. Напрыклад, той жа Міхаіл Кусцінскі зрабіў цэлую серыю фотаздымкаў цыган Лепельшчыны, якія цалкам не падобныя на наш стэрэатыпны вобраз цыган, які закладзены савецкім кіном у выглядзе гэтых там едучых на фургонах і гэтак далей. Прычым ён зрабіў гэтыя фотаздымкі не пазней 866 года, а Дмітрий Даўяла у артыкуле 1927 года «Цыганы на Беларусі» выкарыстоўваў гэтыя фотаздымкі без пазначэння аўтарства пра то, як жывуць зараз цыгане ў БССР. Разумееце, там паміж імі 50 гадоў, але ніхто не ўбачыў гэтым сэнсаў. Ну і наяўнасць такіх каланіяльных ці посткаланіяльных вось гэтых сэнсаў, яны яшчэ павінны быць адрэфлексаваны, але мне падаецца, што гэта вельмі цікавы накірунак, які можа нам дапамагчы зразумець, як гэта інструменталізавалася, як гэта выбудоўвалася, і, магчыма, дазволіць дыстанцыявацца зараз ад гэтай праблемы, ад таго, што мы часцяком жывем не ў сваёй культуры, ў сваіх праблемах і ў сваім свеце, а надаем яму тое, што ад нас хочуць іншыя, там, нашы суседзі ці хтосьці яшчэ. Всё. Дзякую.